Белорусская народная казка «Лёгкі хлеб». Касіў на лузе касет, змарыўся і сеў пад кустом адпачыць. Дастаў торбачку, развязаў і пачаў есць. Выходзіць з лесу галодны воўк, бачыць, касет пад кустом сядзіць і нешта есць. Падышоў да яго воўк: «Ты што ясі, чалавеча?» «Хлеб», — адказвае касет. «А смачны ён?» «Дзіва, што смачны. Дай мне пакаштаваць». «Калі ласка». Адламаў касет кавалак хлеба і даў ваўку. Спадабаўся ваўку хлеб, ён і кажа: «Хацеў бы я кожны дзень хлеб есці, але дзе яго даставаць? Парай, чалавеча». «Добра», — кажа касет, — «навучу цябе, як і дзе хлеб даставаць». І пачаў ён вучыць ваўка. Перш-наперш трэба зямлю ўзараць. Тады і хлеб будзе? Не, браце, пачакай. Потым трэба забаранаваць. І можна хлеб есці? Замахаў воўк хвастом. Што ты? Пачакай яшчэ. Раней трэба жыта пасеяць. Тады будзе хлеб? Аблізнуўся воўк. Не яшчэ. Дачакайся, пакуль жыта ўзыдзе, холодную зіму перазямуе, вясной вырасце, потом закрасуе, потым пачне наліваць зярняты, потым спець. Ох, уздыхнуў воўк, вельмі ж доўга чакаць, але цяпер ужо і наемся хлебу волю. Дзе там наясіся? Перапынае касет. Рана яшчэ. Спачатку спелае жыта трэба зжаць, потым снапы звязаць, снапы ў бабкі паставіць, вецер іх правее, сонейка прасушыць, тады вязі іх на ток. І есці хлеб буду? Які нецярпялівы. Спачатку трэба снапы абмалаціць, зярнят у мяшкі сабраць, мяшкі ў млын завесці, ды мукі намалоць. І ўсё? Не, не ўсё. Муку трэба замясіць у дзяжы і чакаць, пакуль цеста падыдзе, тады ў гарачую печ пасадзіць. І спячэцца хлеб? Але спячэцца хлеб, вось тады і наясіся яго, скончыў касет навуку. Задумаўся воўк, падшухаў лапай патыліцу і кажа: «Не, гэтая занадта марудная і цяжкая работа. Лепш парай мне, чалавеча, як лягчэй ежу здабываць». «Ну што ж», — кажа касет, — «калі не хочаш цяжкі хлеб есці, параю цябе лёгкі. Ідзі на выган, там конь пасецца». Пайшоў воўк на выган, убачыў коня. «Конь, конь, я табе з'ем». «Што ж», — кажа конь, — «еш? Толькі спачатку здымі з маіх ног падковы, каб не ламаць табе зубы аб іх». «А то і праўда», — згадзіўся воўк. Нагнуўся ён падковы здымаць, а конь як стукне яму капытам зубы. Перакуліўся воўк ды ходу. Прыбег да рэчкі, бачыць, на беразе гусі пасуцца. Ці не з'есці мне іх, думае. Потым кажа: «Гусі, гусі, я вас з'ем». «Што ж», — адказваюць гусі, — «еш? Але спачатку зрабі нам адну паслугу перад смерцю». «Якую?» — пытаецца воўк. «Паспявай нам, а мы паслухаем». «Гэта можна, спяваць я мастак». Сеў воўк на купіну, задраў галаву і давай выць. А гусі крыламі мах-мах, узняліся і паляцелі. Злез воўк з купіны, правёў гусей вачамі, пайшоў далей ні з чым. Ідзе ды лае сябе апошнімі словамі: «Ці ж не дурны я, а? Навошта ж я згадзіўся спяваць гусям? Ну, цяпер каго не сустрэну, з'ем». Толькі ён так падумаў, бачыць, на полі чарада авечак пасецца, а пастух спіць.
Нагледзеў воўк у чарадзе самага большага барана. Схапіў яго і кажа: «Баран, баран, я цябе з'ем». «Што ж, – кажа баран, – такая моя доля, але каб не мучыцца, мне доўга, ды і табе, каб не ламаць зубы аб мае старыя косці, стань лепш вунь той лагчынцы, разяў рот, а я збягу на ўзгорак, разганюся і сам табе ў рот скочу». «Дзякуй за параду», – сказаў воўк. Стаў ён у лагчынцы, разявіў рот і чакае, а баран узбег на ўгорку, разагнаўся, ды трах рагамі ваўка ў галаву, і аж іскры пасыпаліся з вачэй ваўка. А ачухаўся воўк, пакруціў галавой і разважае: «Цікава, з'еў я яго ці не?» А тым часам касец скончыў работу і ідзе да хаты. Пачуў ён ваўковы словы і кажа: «З'есці не з'еў, але паспытаў лёгкага хлеба».